Дзень добры, паважаныя сябры. Сёння ад імя народнага антыкрызіснага ўпраўлення мы прапануем абмеркаваць наш новы праект для новай Беларусі. Абмеркаваць і заклікаць далучыцца да яго. Гэта праект па стварэнні музея вольнай Беларусі. Мне, як чалавеку, чыя прафесійная дзейнасць шмат гадоў была звязана з музейнай справай, гэта ідэя асабліва блізка і важна. Можа, хтосьці з вас спытае, ці надышоў час ствараць музей? Паспрабуем растлумачыць і абгрунтаваць. Я запытаюся ў вас, ці верым мы ў перамогу? Я веру. А вы? Верым. Мы верым у дзень, калі ўсе разам мы пераможам рэжым. Верым у перамогу святла над цемрай, у перамогу добра над злом. Думаю, што многія з нас чакаюць гэты дзень, які, па нашай агульнай згодзе, стане для беларусаў нацыянальным святам. Год таму беларусы выйшлі на першыя масавыя акцыі пратэсту падчас выбарчай кампаніі 2020. За гэты час супраць рэжыму выступілі сотні тысяч, мільёны людзей. Кожны з іх ужо зрабіў і працягвае рабіць унёсак у агульную гісторыю нашай перамогі. У гэтай гісторыі ўжо тысячы старонак. І мы абавязаны іх захаваць для сябе і сваіх нашчадкаў. Сёння мы з вамі сведкі і удзельнікі гістарычных падзей. І давайце паглядзім навокал. Побач з намі каласальная колькасць унікальных гістарычных дакументаў, сведчанняў і прадметаў. Дакументы, звязаныя з выбарчай кампаніяй, лісты і малюнкі палітвязняў, улёткі, плакаты, сцягі і іншая пратэсная атрыбутыка, кіна, аўдыо і фотадакументы, друкаваныя выданні, прысвечаныя беларускаму пратэсту. Гэта і многае іншае беларусы пакуль што вымушаны таемна захоўваць у сваіх дамах, каб тыя не трапілі ў рукі рэжыму. Гэтыя прадметы маюць велізарную каштоўнасць для новай Беларусі. Каштоўнасць гістарычную і культурную, каштоўнасць для нашай сучаснасці і будучыні. І яны павінны заняць месца ў народным музеі. Музеі вольнай Беларусі. Упэўнена, вашыя словы пацвердзяць зараз і гісторыкі, і музейшчыкі, і работнікі архіваў. Каб не згубіць гэтае дакументальнае сведчанне, мы павінны пачынаць ужо сёння, бо заўтра, магчыма, будзе позна. Кожны з вас мае права стварыць свой хатні музей. Музей для будучых пакаленняў вашай сям'і. Але важна, каб частка з гэтых сведчанняў была дасяжна і для ўсіх беларусаў. Гэта стане спадчынай нацыі і гонарам беларусаў. А дзе будзе музей вольнай Беларусі? Давайце таксама паразважаем. Магчыма, у палацы, дзе пакуль хаваецца узурпатар. Як вам такая ідэя? Магчыма, прапаноўваць і іншыя. Святлана Ціхановская ўжо прапаноўвала ідэю стварыць музей на месцы Акрэсціна, і я асабіста яе падтрымліваю. Мы абавязкова павінны адлюстраваць у экспазіцыі музея жах Акрэсціна, але не толькі яго. З дапамогай сабраных экспанатаў мы павінны стварыць месца народнай памяці ўсіх, хто загінуў за нашу свабоду, хто цярпеў і церпіць пакуты, каб больш не было ў нашай гісторыі месца для дыктатараў і палітычных рэпрэсій. Зараз мы ў пачатку працэсу і мяркуем зрабіць экспазіцыю музея вольнай Беларусі як у традыцыйнай форме, так і лічбавай. Ужо зараз мы вядзем перамовы о прадастаўленні памяшкання для часовага размяшчэння музея на адной з музейных пляцовак Польшы, каб потым абавязкова перадаць іх у новую Беларусь. Акрамя гэтага, мы вядзем працу па стварэнню папярэдняга сайта музея, каб яго экспанаты былі даступныя ўсім беларусам унутры краіны. Наш праект ужо падтрымалі Беларуская рада культуры і Беларускі фонд спартыўнай салідарнасці. Цяпер нам неабходна і ваша дапамога. Мы запрашаем валанцёраў да працы над сайтам музея, дызайнераў, навуковых супрацоўнікаў. Мы просім кожнага, у каго ёсць прадметы, іх лічбавыя копіі, якія звязаны з гістарычнымі падзеямі 2020-2021 гадоў, звязацца з намі з дапамогай чат-бота NOW Support. Мы гатовыя забяспечыць збор, часовае захоўванне і захаванасць усіх прадметаў і гарантуем ананімнасць іх уладальнікам, кожнаму, для каго гэта важна. Давайце запросім кожнага з нас на адкрыццё музея 9 жніўня у будынак на праспекце Пераможцаў 12.
Мы разам пішам гісторыю і разам захаваем яе для новай Беларусі.